прывесці ў парадак тэрыторыі населеных пунктаў і ўздоўж дарог. Адзін тыдзень адвёў на гэта мясцовым уладам старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Новы спорткомплекс адкрыўся ў абласным цэнтры на тэрыторыі адкрытага акцыянернага таварыства «Чырвоны кастрычнік». Экспазіцыя святаў і будняў нашых продкаў. Музей самабытнай культуры аграгарадка Блізніца Полацкага района запрашае на інтэрактыўныя экскурсіі. У эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Адзін тыдзень адвёў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў мясцовым уладам, каб прывесці ў парадак тэрыторыі населеных пунктаў і ўздоўж дарог. Пытанні навядзення парадку на зямлі сталі галоўнымі на нарадзе ў аблвыканкаме. Заклапочанасць кіраўніка рэгіёну выклікае распаўсюджанне баршчэўніка Сасноўскага, стан гарадскіх паркаў, сельскагаспадарчых і прыдарожных тэрыторый. Наш карэспандэнт Інна Кірыенкава адправілася ў Віцебскі раён і на свае вочы пераканалася, што далёка не заўсёды работа па добраўпарадкаванні прыносіць жаданы эфект. Трава ля дарог, зарослая баршчэўнікам няўдобіцы і памежныя сельскагаспадарчымі землямі тэрыторыі. Такую непрыглядную карціну можна пабачыць, праязджаючы па Віцебскім раёне. Для жыхароў вёскі Валасова баршчэўнік сапраўдны біч. Тут, куды ні кінь вокам, усюды гэтае пустазелле. Прычым яго негатыўныя наступствы месцічы паспелі ўжо адчуць на сабе. Я работала дояркой, здесь, в Волосово. И вот от борщевика у меня все было побито. Вот ноги, руки. Коров доила, на пастбище, и все. У нас пастбище здесь все борщевики. И вот здесь, смотрите, около дома мы срубаем. Нават самыя маленькія жыхары вёскі ведаюць, чым страшны баршчэўнік. Попадет сок, и будет ожог. У вёсцы, куды не пойдзеш, усюды баршчэўнік. Нават у парк стала хадзіць небяспечна. Малых бездарослых сюды не пускаюць. Складана стала дзецям гуляць і на мясцовым стадыёне. Пустазелле перасялілася і сюды, і змагацца з ім становіцца ўсё складаней. Вот как-то была машина, поливали вот здесь вот. Возле фермы чем-то поливали, он немного пожёг, а так это вообще страшно. Баршчэўнік поўнасцю акупаваў тэрыторыю мясцовай жывёлагадоўчай фермы. Такое ўражанне, што тут ніхто ніколі не змагаўся з гэтай атрутнай раслінай. Што гэта? Абыякавасць альбо проста чалавечая нядбайнасць? У мясцовым сельсавеце як могуць стараюцца дапамагчы людзям. Обработали глифосатами чуть больше 5 гектар. Значит, сроки тут немножко упустили, поэтому мы уже идем подкосово и потом повторно будем обрабатывать уже при отрастании. Чтобы более эффективно работать, наша организация, которая расположена у нас на территории, помогли нам купить бензиновый опрыскиватель. Конечно, КПД у него значительно больше. Но вместе с тем, даже территории населенных пунктов, сказать, что мы так можем сами все отвоевать, наверное, нельзя сказать. У Віцебскай вобласці 6 рэгіёнаў, дзе самыя вялікія плошчы распаўсюджвання баршчэўніка. Сёлета з абласнога бюджэту на барацьбу з ім выдзелена 310 тысяч рублёў. Закуплены хімічныя прэпараты, якія лічацца найбольш эфектыўным сродкам. Галоўнае зараз не дапусціць цвіцення расліны. Проведено работ на площади 1034 гектара. В том числе это наибольшее в Витебском районе, порядка 180 гектар. В этом году уже химическим методом, как наиболее эффективным, работы проведены на площади 711 гектар. У Віцебскім раёне адны з самых вялікіх у вобласці плошчы баршчэўніка Сасноўскага, большыя толькі на Ушатчыне. Барацьбу з атрутнай раслінай кантралюе абласны камітэт прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя, а выконваюць работы сельсаветы, леснікі і камунальнікі. Сродкі на гэтыя мэты выдаткоўваюцца немалыя, але эфектыўнасць іх выкарыстоўвання пакуль невысокая. Чаму? Адказаць на гэтае пытанне праз тыдзень на нарадзе ў старшыні аблвыканкама павінны будуць кіраўнікі прадпрыемстваў, якія выконваюць гэтую работу. Інна Кірыенкава, Дмітрый Котаў, навіны, Віцебскі раён. Старшыня Віцебскага аблвыканкама таксама ўзгадніў на пасаду намесніка старшыні Віцебскага гарвыканкама Віктара Глушына, які да гэтага ўзначальваў абласны камітэт грамадскага аб'яднання Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі. У гарвыканкаме ён будзе курыраваць пытанні адукацыі, культуры, спорту, турызму, моладзевай палітыкі і сацыяльнай сферы. Мікалай Шарснёў лічыць прыярытэтам у рабоце маладога кіраўніка цесны кантакт з насельніцтвам абласнога цэнтра. Віктару Глушыну 35 гадоў. Ён нарадзіўся ў Віцебску, тут скончыў універсітэт імя Машэрава, жанаты, выхоўвае дачку, актыўны ў сацыяльных сетках.
Працягваем выпуск. У абласным цэнтры на тэрыторыі адкрытага акцыянернага таварыства «Чырвоны кастрычнік» адкрыўся новы спорткомплекс. Ён уключае залу для гульнявых відаў спорту, трэнажорную і фітнес-залу і ўзнаўленчы цэнтр. Каго будуць аздараўляць у яго сценах і якія віды спорту развіваць? У рэпартажы Сергея Мисурагіна. Сёлета вядомае бытковае прадпрыемства, адкрытае акцыянернае таварыства «Чырвоны кастрычнік» адзначае 95-гадовы юбілей. І адкрыццё новай спартыўнай арэны юбіляры вырашылі правесці напярэдадні прафесійнага свята Дня работнікаў лёгкай прамысловасці. У урачыстасцях прынялі ўдзел старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў, кіраўнік дэпутацкага корпусу вобласці Владимир Цярэнцеў, міністр па надзвычайных сітуацыях Беларусі Владимир Вашченко, генеральны дырэктар беларускай гарбатна-абутковай кампаніі «Марка», член Савета Рэспублікі Мікалай Мартыну, а таксама прадстаўнікі абласных арганізацый і ведомстваў. У першую чаргу спорткомплекс арыентаваны на аздараўленне работнікаў кампаніі. Акрамя гэтага тут будуць займацца аматарскія і прафесійныя валейбольныя каманды. Кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў прапанаваў увогуле зрабіць яго цэнтрам развіцця валейбола на Витебщине. Основа здесь – это волейбол. На базе «Марка» мы должны создать сборную республики Витебской области по волейболу. У нас в различных клубах много лидирующих спортсменов. Нужно объединить в одну сборную, хороший тренер, и за короткий период времени мы станем лучшими в этом виде спорта. Такі падыход падтрымлівае міністр па надзвычайных сітуацыях Владимир Вашченко. Нядаўна ён узначаліў назіральны савет Беларускай федэрацыі валейбола. Чым больш у рэспубліцы будзе моцных каманд, тым вышэй канкурэнцыя. Як вынік, айчынныя валейбалісты змогуць дастойна выступаць на міжнароднай арэне. Всегда Витебск славился в целом спортивным достижением по многим видам спорта, ну и волейболом в частности. Ну и сегодня то, что витебской команды нет в лидерах, это несколько огорчает. Но вот это мероприятие сегодняшнее и заявление председателя исполкома настраивает и дает надежду, что все-таки витебский волейбол будет развиваться. Ёсць у спорткомплексе месца для аматараў індывідуальных заняткаў. Тут размешчана тренажерная зала с сучасным абсталяваннем и узнаўленчы центр. Сегодня созданы условия тем работникам, которые работают на Красном Октябре. Это, с одной стороны, хороший зал для игровых видов спорта, с другой стороны, это сегодня прекрасный тренажерный зал, сауна, небольшой бассейнчик, баня, соляная комната, там, где могут сегодня и не только отдохнуть, но и как-то порелаксировать работники самого предприятия. На поўную магутнасць новы спартыўны комплекс пачне працаваць у верасні. Гэты спорткомплекс ужо можна назваць універсальным аб'ектам. Акрамя таго, што тут будуць аздараўлівацца работнікі прадпрыемства, у спартыўнай зале для гульнявых відаў спорту будзе трэніравацца валейбольны клуб «Марка ВДТУ», на базе якога плануецца стварыць моцны прафесійны клуб, каб ён дастойна выступаў як на рэспубліканскай арэне, так і рыхтаваў ігракоў для нацыянальнай зборнай. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка, навіны Витебск. Па факце пажару у фізкультурна-аздараўленчым комплексе ў Міёрах раённы аддзел следчага камітэта ўзбудзіў крымінальную справу па артыкуле знішчэння маёмасці па неасцярожнасці. Фігуранты крымінальнай справы двое рабочых, якія рамантавалі дах будынка. Узгаранне даху фізкультурна-аздараўленчага комплексу адбылося раніцай 1 чэрвеня. Персанал комплексу 8 чалавек самастойна пакінулі будынак да прыезду пажарных. Пацярпелых няма. На ліквідацыі пажару былі задзейнічаныя каля 30 ратавальнікаў и 8 адзінак пажарнай тэхнікі. Па папярэдніх звестках узгаранне адбылося ў раёне драўлянай латы даху. Подозреваемыми по уголовному делу являются два работника Миорского ПМК-55. Это бетонщик и плотник-бетонщик, которые в день пожара, то есть 1 июня, осуществляли плановые ремонтные работы на кровле ФОКа. В результате выполнения этих ремонтных работ на объекте с использованием газовой горелки, подключенной к газовому баллону, произошло возгорание палубки и деревянной обрешетки с утеплителем под кровлей, после чего пламя распространилось по всей площади кровли. В отношении двух подозреваемых следователями применена мера процессуального принуждения в виде обязательства о явке. За суботу 2 чэрвеня ў вобласці адбыліся два пажары, на якіх пашкоджаны две адзінкі тэхнікі. Кормаўборачны камбайн загарэўся на полі ў Сенінскім раёне. На полі ў Талачынскім раёне загарэўся трактар «Беларусь-3022». Пашкоджаны маторныя адсекі, кабіны і колы. Прычыны пажараў высвятляюцца.
Паўсядзённае жыццё і святочныя дні нашых продкаў у экспазіцыі. Музей самабытнай культуры аграгарадка Блізніца Полацкага раёна запрашае на інтэрактыўныя экскурсіі. Тут можна даведацца рэцэпты старажытных страў, навучыцца танчыць пад іспань, паслухаць аўтэнтычныя песні. Цікавую экспазіцыю зрабіла мясцовая жыхарка. Рарытэтныя прадметы для музея прэзентавалі неабыякавыя людзі з усёй акругі. Кожны экспанат мае сваю гісторыю. Нашы карэспандэнты працягнуць. Фальклорны ансамбль «Близнянка» выконвае аўтэнтычную песню. Раней яе спявалі на Юр'я. У музеі самабытнай культуры кампазіцыя гучыць асабліва мілагучна. Галоўная партыя за Вольгай Чобат, кіраўніком калектыву і заснавальніцай музея. Цікавую экспазіцыю мясцовай жыхарцы дапамаглі стварыць неабыякавыя людзі з усёй акругі. Экспазіцыя аб'яднала прадметы, без якіх не абыходзілася ні адна гаспадыня. Інтэрактыўная экскурсія з парога запрашае здзейсніць падарожжа ў мінулае. Як і шмат гадоў таму, жанчыны завіхаюцца ля печы, і гэта галоўны экспанат. Менавіта з яго і пачалася гісторыя музея. Зараз тут можна даведацца пра рэцэпты старажытных страў. Дарэчы, многія з іх у аграгарадку і сёння падаюць да стала. У нас на вёсцы ёсць такая страва, якую гатавалі ў час талакі. Гатаваліся такія піражкі, абжарывалі на патэльні і прынасілі жнейкам ці там касцам у поле. Удзельніцы фальклорнага калектыву ведаюць мноства танцаў, кракавяк, лявоніха, пад іспань. Інтэрактыўная экспазіцыя дзеля падтрымання атмасферы мінулага стагоддзя дазваляе нават прымерыць чарабічкі. Такія раней насілі модніцы. На першы погляд гумовыя боты не лепшы варыянт для дыскатэкі, але гэты абутак з сакрэтам. Адзеў, прыйшоў на дыскатэку, грязны зняў, а там туфелька. Калі заканчиваліся танцы, туфельку не здымалі, адзявалі у ботик. Валёнкі, бязмен, грэбень, серп. Усе рэчы маюць сваю гісторыю. Напрыклад, гэты вэлюм раскажа, з якой сям'і была нявеста. Захоўваюцца ў музей і вясельны касцюм. Дарэчы, шлюбныя абрады па старажытным сцэнарыі тут праводзяць і сёння. Сучасныя нявесты нават могуць паспрабаваць саткаць пасаг. Ткацкі станок, якому 300 гадоў, захаваўся выдатна. Жанчына, якая мяне аддавала гэтым экспанатам, ей было на той момант 92 гады. Яна казала, што гэты кросны яшчэ ейнага дзеда. Яна рабіла ўсё сама. У яе былі сукенкі, спадніцы, лён сама вырошчвала. Зараз фальклорны калектыў развучвае рэпертуар да купалля. Свята плануюць адзначыць згодна з традыцыямі нашых продкаў. А дзе знайсці натхнення, у аграгарадку ведаюць. Віктор Праліш, Марына Рамановская, Александр Петровецкі. Навіны, Полацкі раён. Толькі сапраўдныя тавары вядомых брэндаў. Міжнародная кампанія «Ламода» 5 чэрвеня адкрывае ў Віцебску пункт выдачы заказаў. Ён стане першым у рэгіёне і 10-м у Беларусі. Цяпер кліенты інтэрнэт-магазіна змогуць не толькі забраць заказаныя тавары, а і з камфортам прымерыць адзенне ці абутак. Наша здымачная група пабывала ў пункце выдачы заказаў «Ламода» яшчэ да яго афіцыйнага адкрыцця. «Ламода» – один из крупнейших интернет-магазинов одежды, обуви и аксессуаров. Он работает на территории России, Украины и Казахстана, в Беларуси с 2014 года. Штат собственных торговых представителей в нашей стране более 100 человек. Компания ориентируется на продажу подлинных товаров известных брендов. На сайте представлено около 1000 мировых марок. При этом «Ламода» сотрудничает напрямую с заводами-производителями, и на всю продукцию имеются сертификаты качества. Интернет-покупки вытесняют классическую торговлю. Любой товар вы можете заказать, сидя дома на диване. Это очень удобно, быстро. Каждый день интернет-магазин «Ламода» регистрирует в среднем 2000 заказов со всей Беларуси. При этом 80% клиентов – женщины в возрасте от 25 до 45 лет. Зачастую они выбирают вещи оригинальных, эксклюзивных брендов, которые не купишь в розничной сети. Теперь делать покупки в интернет-магазине «Ламода» станет еще удобнее, ведь примерить, получить и оплатить заказ можно в пункте выдачи. Здесь же можно рассчитывать на помощь консультанта. Преимущество собственного пункта выдачи – это, конечно, условия доставки. Это быстрая доставка. Через один день наши клиенты уже могут получить заказ в пункте выдачи. Заказ хранится 2 дня. Клиенты могут прийти за своими заказами в любое удобное время. Клиенты, не уверены в размере, могут заказать одну и ту же модель в нескольких размерах,
по месту в пункте выдачи примерить все размеры и выбрать только тот, который им подходит. Доставка бесплатная. Оплатить заказ в пункте выдачи можно наличными или картой. Действуют и карты рассрочки. Адрес пункта выдачи заказов «Ламода» в Витебске, улица Ленина, 73. Режим работы с 11 до 20 часов. Выходные дни, воскресенье и понедельник. Ольга Шмаргун, Леонид Табола. Новости, Витебск. На этом наш выпуск завершены. Далее для вас поведомление синоптика. У партнер прогнозу надворья газета «Витебичи». Я люблю свою работу, своих друзей, свою семью, и мне нравится, что любимая газета «Витбичи» всегда пишет о самом главном. «Витбичи» для меня и для тебя. Подпишись сегодня. У ближайшие сутки в области чакаецца пераменная воблачнасць. У асобных раёнах кароткачасовыя дажджы, навальніцы. Ветер паўночна-заходні 5-10, парывы до 14, месцамі до 20 метраў у секунду. Температура паветра ноччу плюс 6-11, днём ад 14 до 18 градусаў цяпла. У Віцебску кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. Температура паветра ўначы плюс 8-10, днём 14-16 градусаў вышэй за 0.